На афіцыйнай мове гэта называецца дысконтная праграма. У Гомелі яна пачала рэалізоўвацца яшчэ ў кастрычніку. Зараз яе пашырылі як па спісу льготнікаў, так і па колькасці крам, дзе гэтыя льготы можна атрымаць. На сегодняшний день к ним мы добавляем еще 3 категории. Это дети-инвалиды, это лица из числа детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, и инвалиды первой и второй группы, воспитывающие несовершеннолетних детей. Да правядзення акцый у Гомелі далучыліся гандлёвыя прадпрыемствы ўсіх форм уласнасці. Іншая справа, што дзейнічаюць льготы толькі ў буйных крамах з вялікім асартыментам тавараў, каб у адным месцы можна было набыць усё неабходнае. Супермаркет для дзяцей і бацькоў «Буслік» сёння абслугоўвае 2 катэгорыі насельніцтва. У адной краме больш як 40 тысяч найменняў тавараў, і практычна на ўвесь гэты асартымент для шматдзетных сем'яў і дзяцей-інвалідаў дзейнічаюць скідкі. Некаторыя за один раз. Такім чынам эканоміць больш як па 200 тысяч рублёў. У краме «Родная сторона» льготныя катэгорыі насельніцтва абслугоўваюць па спецыяльных картках, якія тут самі распрацавалі і за ўласны кошт вырабілі. Сярод іншага ў спісе тавараў са скідкамі макароны, грэчка, малочныя вырабы, каўбасы, сокі, плюс агульнае для ўсіх штотыднёвае зніжэнне цен на тую ж садавіну. Гандляры пагаджаюцца, непасрэдна для крамы гэта дадатковыя выдаткі, але падтрымка малазабяспечаных слаёў насельніцтва задача дзяржаўнага ўзроўню. Па гэтай жа прычыне, дарэчы, у краме вырашылі крыху падкарэкціраваць правілы і дазволілі карыстацца карткамі не толькі непасрэдна льготнікам, пры пэўных умовах, зразумела. По этой карте имеют право обслуживаться, значит, насколько мне известно, не только сами инвалиды, потому что инвалиды бывают, которые без движения, они не могут передвигаться, значит, члены их семьи могут обслуживаться по этой социальной карте. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».